Ісусе Хрысце, Сыне Божы, памілуй нас. Прасвятая Багародзіца, уратуй нас. Святы велікамучанік, пераможца Георгій, молі Бога за нас, святы. Прападобны Ойча Лявонцій, молі Бога за нас. Госпадзі, памілуй, Прасвятая Багародзіца, уратуй нас. Ты изложил Евангелие? Что? Ты изложил Евангелие? Ці не? Да. Ну што ж, добрай раніцы ўсім. Зараз пачнём літургію. Сёння ў нас, як ва ўсе нядзелі Вялікага посту, будзе чытацца анафара, гэта так называецца малітва, калі асвячаюцца Цела і Кроў Хрыстова. Хлеб і віно становяцца Целам і Крывёю Хрыстовымі. Вось, і таму гэтая, да, малітва ў параўнанні, анафара Васіля Вялікага ў параўнанні з анафарай Яна Златавустага, яна даўжэйшая. Так што набіраемся крышку больш цярпення і будзем маліцца. Да праславіцца валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Мірам Госпаду памолімся. За мір, звышэнне, збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, трываласць святых Божых цэркваў, уз'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай, страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. За набожных хрысціян Госпаду памолімся. За вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за шаноўных прасвітараў у Хрысце дыяканства, за ўвесь клір і народ Госпаду памолімся. За горад гэты, за Літву і нашу Беларусь, за ўсе гарады і краіны, за тых, хто з вераю жывуць у іх, Госпаду памолімся. За спрыяльнае надвор'е, за багаты ўраджай зямных пладоў і за часы мірныя Госпаду памолімся. За тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні, і за збаўленне іх Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, пакуты, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, слава неспасціжная, міласць невымерная, чалавекалюбства невымоўнае. Ты, уладару, па міласэрнасці сваёй спаглянь на нас і на святы храм гэты, і ствары з намі і тымі, хто разам змоліцца, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Нас і благаславі нас, Прасвяты нас сяяннем аблічча Твайго і змілуйся над намі. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос з памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Каб мы маглі пазнаць на зямлі шлях Твой, сярод людзей усіх збаўленне Тваё. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос з памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Хай славяць Цябе, Божа, усе народы, хай славяць Цябе ўсе людзі. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос з памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Дар ир дарами бие мельскими свеж почуим. Господи, помилуй. Апсауго киш гяльбек пасигейле кир глобок мус деве савая малонем. Господи, помилуй. Свенчаўся я, скищаўся, лабяўся і паламента, шловінгая мусу валдове, дево гимдитая и вервисо мет мергяле Мария, ирвису швинтуосю споминее, патис саве, вена скита, ирвиса мусу гивянима, Кристу и деву и повязкиме. Вешпате мусу деве, вешпате, падек саво таутей, Павел да саво палайминг, саво бажничо свенибе иш савгок, пасвентинг милюнчу ставую наму грожи. Ту юос пашловинг саво девишкая галя ир не палик мусу курие тавими вилемес. Не ставо ира валджа ир таво королисте ир галибе, ир гарбе, тево ир сунаус, ир швентосиос двасиос, дабар ир висадос, ир перамжу амжус. Спявайце Госпаду, уся зямля, слаўце ў песнях імя Яго, дайце хвалу Велиці Його, Молитвами и Твоей Богородицы Избавца, уратуй нас. Скажыце Госпаду, якія Славные твория ем. Твоими Богородицы Избавца, уратуй нас. Уся зямля хай паклоніцца Табе і хай Табе, хай славіць у песнях імя Твоей Тваё Вышний, молитвами Богородицы Избавца, уратуй нас. Слава Ісусу И Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Одинородный Сыне, слава Богу несмертный Ты, Ты был ласкавый для нашего ратунку, прими тело Святой Богородицы и Вечнодевы Марии, и не изменившийся Ты в трансляции. человеком, Ты был укрижованный Христе Божий и смертью смерть подобрал, Ты один со Святой Троицы, ровной славою за Отцом и Святым Духом, даруй нас, радуй нас. Ще і ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Ти, що дав нам ці спільні і однодушні молитви, і обіцяв виконати прохання двох або трьох, що згодяться в ім'я Твоє, сам і нині прохання дітей Твоїх на благо нам сповни, подаючи нам в теперішньому віці пізнання Твоєї істини, а в майбутньому життя вічне. Бо Ти, благий, людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Придите, будем радостно славить Господа, будем пеять Богу, Збавителю нашему. Ратуй нас, Сыне Божий, что воскрес померлых, спяваем Табе. Алілуя. Станем з удячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Уратуй нас, Сыне Божий, что воскрес померлых, спяваем Табе. Алілуя. Господ Бог великий, Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрэс з памерлых, спяваем Табе. Алілуя. У руках Ягоных усе канцы зямлі, вышыні гор належаць Яму. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрэс з памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Ягонае мора, Ён стварыў яго, і сушы рукі Ягоныя далі выгляд. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрэс з памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Уладару, Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Тваю добрасць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце прама. Идите, поклонимся и припадем Христа, Ратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрэс з памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Слова, спрадвечнае з Айцом і Духам, ад Дзевы народжанае да збаўлення нашага, усхвалім, верныя, і паклонімся Яму. Бо Ён захацеў добраахвотна целам узысці на крыж і смерць пацярпець, і ўваскрасець з памерлых. Слаўным уваскрасеннем Сваім. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. зямлі, Пінскае парастак, это Віленскае, Літоўскае, Рускае княства аздоба, вы праваслаўны заступнік, пастыр добры, настаўнік і надзея народа Шальнік, падобны Отца Лявонці, малі Хрыста Бога, зваліцца душам нашым. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Сёння час дзеяння настаў, бо суд ужо прызвярок. Дык устанем усе, хто посціць, і падмацуем слёзы пакаяння, міласці намі ўсклікнем. Грахі нашы больш шматлікія за пясок марскі, але Ты, Творча ўсіх, адпусці нам, каб мы маглі атрымаць вянцы несмяротнасці. Божа святы, Ты між святых спачываеш, Цябе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты прывёў усё з нябыту ў быццё, Ты стварыў чалавека на вобраз свой і падабенства сваё, і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, Ты даеш мудрасць і розум і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас, упакораных і нягодных слуг Тваіх, зрабіў годнымі ў гэту гадзіну стаяць перад славою святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне і ўсхваленне прыносіць. Сам, Уладару, прымі ад нас грэшных вуснаў трысвяты спеў і наведай нас у добрасці Тваёй, выбач нам усякую правіну свядомую ці несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага. Малітвамі Святой Багародзіцы, ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо святы Ты, Божа наш, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Святы Божа, Ты моцны, смяротны, благаслаўлены. Святы Божа, Ты моцны, смяротны, благаслаўлены. Святы Божа, Ты моцны, смяротны, благаслаўлены. Моцны, святы, несмяротны, памілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Будзем уважлівымі, мір усім. И Духу Твоему. Прамудрасць. Прокимен святый, Ты, Господи, стережи нас и заховай нас от этого роду до веку. Ты, Господи, стережи нас и заховай нас от рода роду и веку. Збаў мяне, Госпадзе, бо не засталося праведніка, няма верных сярод сыноў людскіх. Ты, Господи, стережи нас и заховай нас от этого роду до веку. Ты, Господи, стережи нас и заховай нас Ад другога роду да веку. Прамудрасць. Да Габрэяў чытанне. Будзем уважлівымі. Спачатку Ты, Гасподзь, заснаваў зямлю і нябёсы, справа рук Тваіх. Яны загінуць, а Ты застанешся, і ўсе, як адзежа, састарацца. Іх, як вопратку, згарнеш, і яны зменяцца, а Ты той самы, і гады Твае не скончацца. Каму з анёлаў сказаў калі-небудзь Бог: «Сядзі праваруч мяне, пакуль пакладу ворагаў тваіх у падножжа ног тваіх»? Хіба не ўсе яны служэбныя духі, пасланыя на служэнне тым, якія маюць успадкаваць збаўленне? Таму мы павінны быць асабліва уважлівымі да пачутага, каб не адпасці, бо калі праз анёлаў прамоўленае слова было непарушна, і ўсякія парушэнні і непаслушэнствы вялі да справядлівай адплаты, то як пазбегнем яе мы, не дбаючы пра такую веліч збаўлення, якое, будучы спачатку абвешчана Госпадам, нам і было ўмацавана тым, хто чуў гэта? Мір табе. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Праславяць нябёсы цуды Твае, Госпадзе, ісціну Тваю ў царкве святых. Алілуя, алілуя. Памяні сонм Твой, які сабраў Ты ад веку. Алілуя, алілуя. Алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, незгасальнае святло Твайго богапазнання і вочы розуму нашага адкрый да разумення Твайго евангельскага дабравесця. Укладзі ў нас таксама страх да Тваіх запаведзяў, каб мы ўсе пажады плоці растаптаўшы, духоўнае жыццё праводзілі, а таксама імкнуліся да ўсяго і рабілі ўсё, што Табе даспадобы. Бо Ты святленне душаў і целаў нашых, Хрысце Божа, Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом, усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце прама, выслухаем святое Евангелле, мір усім. І духу Твайму. Паводле Марка святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Будзем уважлівымі. У той час прыйшоў Ісус у Капернаум праз некалькі дзён, і чутна стала, што Ён у доме, і адразу сабраліся многія, так што не ўмяшчаліся ўжо і пры дзвярах. І Ён казаў ім слова, і прыйшлі, несучы да Яго паралізаванага, якога трымалі на руках чацвёра, і не маючы як наблізіцца да Яго з-за натоўпу. Яны раскрылі дах над тым месцам, дзе ён быў, і пракапаўшы, апусцілі пасцель, на якой ляжаў спаралізаваны, і ўбачыўшы веру іх, Ісус кажа спаралізаванаму: «Сыне, адпускаюцца твае грахі». Сядзелі ж тут некаторыя з кніжнікаў і разважалі ў сэрцах сваіх: «Што ён гэтак блюзнерыць? Хто можа адпускаць грахі, акрамя аднаго Бога?» І адразу Ісус, пазнаўшы духам сваім, што яны так разважаюць у сабе, кажа ім: «Што гэта вы разважаеце ў сэрцах вашых? Што лягчэй: сказаць спаралізаванаму: „Адпускаюцца твае грахі“, ці сказаць: „Устань і вазьмі пасцель тваю і хадзі“? Але каб вы ведалі, што мае ўладу Сын Чалавечы на зямлі адпускаць грахі». І ён кажа спаралізаванаму: «Табе кажу, устань і вазьмі пасцель тваю і ідзі ў дом твой». І адразу устаў той і, узняўшы пасцель, выйшаў перад усімі, так што здзівіліся ўсе і славілі Бога, кажучы: «Ніколі такога мы не бачылі». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Ведаеце, вось у Евангелі мой улюблёны адрывак, гэта там, дзе Хрыстос кажа: Ён, убачыўшы веру іх, сказаў: «Адпускаюцца табе твае грахі». Убачыўшы веру іх. І вось па веры іх, каго іх, пытанне, хутчэй за ўсё сяброў гэтага чалавека, Господь вось ацаліў спаралізаванага. І я шмат разоў таксама з вуснаў паважаных мною святароў чуў пропаведь з гэтай нагоды пра тое, што не имей 100 рублёў, а имей 100 сяброў, вось, якія былі б настолькі моцныя ў веры, каб яны маглі узняць цябе, калі ты вось спаралізаваны, прыйсці да Хрыста і каб па іх веры Хрыстос цябе ацаліў. І больш за тое, чытаючы Евангелие, мы заўсёды мы сутыкаемся з такімі ж самымі сітуацыямі. Напрыклад, я не ведаю, там воскресенне дачкі Іаіра, ацаленне слугі сотніка. І там па веры кагосьці Хрыстос робіць штосьці для трэцяга чалавека. І гэта была б добрая пропаведь. Вось шмат сапраўдных сяброў, якія могуць за вас, ну, калі што, перад Богам стаць сцяной. Але ёсць момант. Справа ў тым, што сёння таксама мы азначаем памяць святителя Грыгорыя Паламы. Вось ён. Гэта не Палама. Ой, гэта не Палама? Не. А я думаю, гэта Палама. А, Ну, хай, Андрэй будзе, хай будзе Палама на сёння. Да. Уявіце сабе, што гэта святитель. Вялікі на літургію раней освяченых дароў. Паўтары. А, окей. А давайце ўявім сабе, што гэта святитель Грыгорый Палама. Вось. Уявіце сабе. Вось ён. Але сёння мы на самай справе святкуем, ой, яго памяць, Грыгорыя Палама менавіта. І гэта вось хрысціянскі містык, які жыў у 14 стагоддзе. І у яго таксама ёсць разважанне менавіта вось пра сённяшні евангельскі адрывак. І у яго разважаннях усё наадварот. Ён кажа: «Не-не-не, вось гэты спаралізаваны чалавек, хутчэй за ўсё, ён, ну, давайце разважаем. І чаму б не ўявіць сабе, што гэты спаралізаваны чалавек, так, ён быў слабы целам, але духам у яго была вера, яго вера была настолькі моцная, што ён сваёй верай узрушыў сваіх сяброў так, што яны таксама паверылі. І яны паверылі настолькі, што вось узялі гэтага спаралізаванага, разабралі дах у доме і спусцілі яго пад ногі Хрыста. І вось, убачыўшы подзвіг веры вось гэтага аднаго чалавека, што гэта не проста там вера, што верую, Господі, а гэта вера, якая змяняе свет, якая ўплывае на іншых людзей. Вось Хрыстос, вось убачыўшы іх вось ужо змененую веру гэтых сяброў, Хрыстос таксама здзівіўся і ацаліў гэтага чалавека. І вось з гэтых двух гісторый, якія пра адно і тое ж, пра сяброўства, але вось кожны раз, ну, вот, з іншага боку, можна зрабіць вывад пра тое, што ну, мне падаецца, што гэты атрывак Евангелія, ён пра сяброўства, пра тое, што Господі, дай нам мець такіх сяброў, якія мелі б веру, каб, калі мы упадзем, узяць нас і далей пацягнуць да Хрыста. Ці дай нам самім быць такімі сябрамі, што калі нават мы зламаемся, калі штосьці будзе не так у нашым жыцці, каб мы маглі сваёй верай узрушыць навакольных нашых вось людзей, каб яны нас пацягнулі далей. А яшчэ трэба памятаць пра тое, што сапраўднае сяброўства, сапраўдны шлях да Хрыста, ён час ад часу такі нестандартны настолькі, што трэба разбіраць дах. Вось. І не абавязкова фізічны дах. Амінь. Скажам усе ад усяе душы і ад усяго розуму нашага скажам. Госпадзе, помилуй. Госпадзе, усеўладны Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, помилуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай і памілуй. Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй. Таксама молімся за вялікага гаспадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, прасвітараў, дыяканаў, манахаў і за ўсіх у Хрысце сясцёр і братоў нашых. Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй. Таксама молімся за міласць, жыццё, мір, здароўе, збаўленне, Божае наведанне, прабачэнне, адпушчэнне грахоў слугаў Тваіх, усіх братоў і сясцёр супольнасці нашай, і захавай іх у дабрабыце і шчасці. Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас малення нашага і малітву, і памілуй дзяцей Тваіх, цяжка хворага Андрэя, цяжка хворую Варвару, усіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых, ласкаю і шчодрасцямі Тваімі задаволь усе просьбы іх, прабач ім усе правіны, вольныя, міжвольныя, няхай добра будуць прынятыя малітвы і міласціны іх перад прастолам валадарства Твайго, абарані іх ад ворагаў бачных і нябачных, ад усялякай напасці, бяды і гора і хвароб збаў, і падай здароўе з даўгалеццем, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй. Таксама молімся за ўсіх палонёных воінаў Украіны, за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых, і за іх найхутчэйшае вызваленне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і абдараванні ім усяго патрэбнага для жыцця на чужыне, аб хутчэйшым вяртанні на бацькаўшчыну. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй. Таксама молімся за Украіну, яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы і свой штодзённы хлеб, каб Гасподзь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконні. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй. Таксама молімся за ўсіх ахвярадаўцаў і дабрачынцаў святога пачэснага храма гэтага, за тых, хто тут спявае, працаўнікоў, за ўсіх прысутных тут людзей, што чакаюць ад цябе вялікае і багатае міласці. Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй, Госпадзе, помилуй. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы нас, дзяцей Тваіх, і змілуйся над намі паводле велічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброты Твае на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды ахаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Ніхто са звязаных целеснымі пажаданнямі асалодам не варта набліжацца да Цябе і служыць Табе, Уладару славы, бо служыць Табе велічна, страшна, для саміх нябесна сілу. Ледзь неўмоўнай немернай сваёй любові да людзей, Ты, не стаўшы іншым, не змяніўшы, стаў чалавекам і нашым першаслужэнцам, як Уладар усіх на дзень гэтых служэнняў, прынясі дасканалую ахвяру, даручую нам. Ты, Госпадзе Божа наш, уладаеш усім, на небе, на зямлі Цябе носяць на херувімскім престоле, Господа Серафіма, цара Ізраільскага, толькі Ты, святы, сярод святых, спачываеш, Ты, мілы адзінага, добрага, заўсёды гатовага выслухаць змяненае грэшнага і нягоднага слугу Твайго, чысць мою душу і сэрца ад злога сумлення, і дапусці мяне сілы Святога Твайго Духа, паколькі я, адзін ласка старца, стаць перад святым Тваім ахвярнікам, прынесці ахвяру Тваю святое, усё чыстае цела і прачасную кроў. Да Цябе прыходжу, схіліўшы галаву, і малюся Табе. Не адвярні аблічча Твайго святога ад мяне і не адлучы мяне ад дзяцей Тваіх, але зрабі мяне грэшнага, нягоднага слугу Твайго годным, каб прынесці Табе гэтыя дары. Бо Ты ёсць той, хто прыносіць ахвяру, прыносіць ахвяру, хто прымае, каго раздаеш, Хрысце Божа наш, Табе славу ўзносім. Разам з Пречвятым Тваім Айцом, Святым Дображытворным Тваім Духам, цяпер заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мы херувімаў, вобраз таямнічы выяўляючы жыватворчай Тройцы, тройстую песню спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Ήτα χερουβεὶμ μυστικῶς εικονίζοντες και τοις ζωοποιῷ τριάδι των τρισάγιων γύμνων προσάδοντες. Πᾶσα νυν βιωτικὴν αποτόμητα μέριμαν ως τὸν βασιλέα τὸν γόλον ὑποδειξόμενοι ταῖς ἀγγελικαῖς, ὁράτως δορυφορούμενον τάξησιν, Αλληλούια, Αλληλούια, Αλληλούια. Мы херувімаў, вобраз таямнічы выяўляючы жыватворчай Тройцы, тройстую песню спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Святарства Тваё няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Вялікага Гаспадара нашага, Всесветнага Патрыярха Варфаламея, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Велебныя мітрапаліты, архіепіскапы, епіскапы, увесь святароў, і дыяканаў, і манахаў, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Усіх вас, праваслаўных хрысціян, няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Праснуліся здароўе, захаваў цела тваё, з намі спавіўшы, вучыцца благословенством, магіле паклаў. Магіле целам, у пекле ж душою, як Бог разбойнік на маім садзе, разам з духом прыхрысціў усё напаўняеш невыказна. Жыцця дай за рай, прыгажэйшых спраў за ўсякі корм, царскай стежы славы для нас, Хрысце, магіла твоя, граница нашага у воскресенье. Проснулися здоров'я, з ним беззахарне тіло твоє. Спавівши чистим благословенством, новій могилі поклав. Зрабі, Господи, добру ласку Сіону, паводле волі Твоей, і муры Иерусалим нехай будуюцца. Но мила Твоя будзе ахвяра праўды, прынашэнне спалення Тады пакладуць на ахвярнік Твой тельцоў. Амінь. Доповнимо молитву нашу Господу. За принесені чесні дари Господу помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось. Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Читай, читай зараз. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Мир усім. Узлюбім один одного, каб однодумності визнавать. Отця і Сина, і Святого Духа. Троицу единосутную и нераздельную. Христос посеред нас. Есть и будем. Христос посеред нас. Посеред нас. Христос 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 посеред нас. Так. Христос посеред нас. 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 Дзверы да мудрасці, будзем уважлівымі. Веру у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога істиннага ад Бога істиннага, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, з якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, сышоў з нябёс і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, і стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень, згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, і якога славім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую, паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Миру ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа будуць з усімі вамі. Духам Тваім. Узвысім сэрцы. Мы вознялі да Госпада. Падзякуем Госпаду. Дзякую. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы, адзінасутнай і нераздзельнай. Уладару, Госпадзе Божа, Ойча ўсемагутны, Ты годны ўсякай хвалы, сапраўды дастойна, справядліва і адпаведна велічы святасці Тваёй Цябе хваліць, Табе пяяць, Цябе дабраслаўляць, Табе пакланяцца, Табе дзякаваць, Цябе славіць ад адзінага праўдзівага Бога і Табе прыносіць сэрцам скрушлівым і душою пакорнай гэту нашу духоўную ахвяру. Бо Ты той, які дараваў нам пазнанне Тваёй праўды, хто сапраўды здольны належна апісаць магутнасць Тваю, зрабіць чутнай хвалу Тваю, расказаць аб усіх цудах, якія Ты чыніш у кожны час. Уладару ўсіх, Госпадзе неба і зямлі, і ўсіх стварэнняў бачных і нябачных, Ты сядзіш на пасадзе славы і ўзіраешся ў бязмежныя далі. Адвечны, нябачны, недаступны, неабдымны, нязменны, Ты, Айцец Госпада нашага Ісуса Хрыста, вялікага Бога і Збавіцеля, надзеі нашай, які з'яўляецца вобразам Тваёй дабрыні, вернай пячаткаю Твайго падабенства, паказваючы ў сабе Цябе, Ойча, словам жывым, праўдзівым Богам, спрадвечнай мудрасцю, жыццём, асвячэннем, з праўдзівым святлом. Праз Яго Дух Святы аб'явіўся, Дух праўды, дар усынаўлення, парука будучай спадчыны, пачатак верных дабротаў, жыватворчая сіла, крыніца святасці, сілу якога усякае разумнае і адухаўленае стварэнне служыць Табе і безупынна Цябе хваліць. Бо Табе служыць увесь сусвет. Цябе хваляць анёлы, арханёлы, пасады, гаспадарствы, пачаткі, улады, сілы, шматлокія херувімы навокал Цябе. Стаяць серафімы, шэсць крылаў у кожнага. Двумя засланяюць твары свае, двумя ногі, двумя лётаюць, безупынна пераклікаючыся між сабою. І нясціханнымі галасамі пераможную песню пяюць, усклікаючы, прапяваючы і кажучы: Святы, святы, святы Госпадзь сіл, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Асанна на вышынях. З гэтымі дабраславённымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы грэшныя усклікаем, кажучы: Сапраўды Ты святы, усесвяты і праведны ва ўсіх учынках Тваіх, і няма меры велічы славы Тваёй. Бо праўдзівым судом Ты справядліва навёў на нас усё, што здарылася з намі. Ты, Божа, стварыў чалавека з пылу зямнога і, ушанаваўшы яго вобразам Твайго падабенства, пасяліў яго ў раі асалоды, абяцаючы несмяротнае жыццё і карыстанне вечнымі дабротамі ўзамен за паслушэнства Тваім прыказанням. Калі ж ён, паддаўшыся змяінай спакусе, не паслухаў Цябе, праўдзівага Бога, які яго стварыў, і сваім праступкам аддаў сябе пад уладу смерці, Ты, Божа, справядлівым сваім судом выгнаў яго з раю на гэты свет і вярнуў у зямлю, з якой ён быў узяты, устанаўляючы яму збаўленне праз адраджэнне ў сваім Хрысце Тваім. Бо Ты добры, не адвярнуўся зусім ад стварэнняў Тваіх і не забыў твораў рук Тваіх, але наведаў іх шматлікімі спосабамі дзеля ласкавай міласэрнасці Тваёй. Прарокаў пасылаў, цуды чыніў праз святых сваіх, якія ў кожным пакаленні рабілі прыемнае Табе. Гаварыў да нас вуснамі слуг Тваіх прарокаў, прадвяшчаючы будучае збаўленне, даў закон на падмогу і устанавіў анёлаў апекуноў. Калі ж споўніўся час, Ты прамовіў да нас праз свайго Сына, праз самога Сына Твайго, якім Ты векі стварыў. Ён, будучы спрадвечным Богам, ззяннем славы сваёй і вобразам Твайго падабенства, устрымліваючы ўсё ў існаванні словам сілы сваёй, не палічыў за здабытак быць роўным Табе, Богу і Айцу, але з'явіўся на зямлі і пажыў сярод людзей. Узяўшы цела ад святой дзевы, ён спустошыў сябе, прыняўшы выгляд слугі, стаўшыся падобным да. Да цела нашай пакорлівасці, каб учыніць нас падобнымі да вобразу Тваёй славы. Паколькі праз чалавека грэх прыйшоў на зямлю, а з грэхом смерць, адзінародны Сын Твой, які пребывае ва лоне Тваім, Божа і Ойча, захацеў нарадзіцца ад жанчыны, Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, падпарадкаваўшы сябе закону, і асудзіць грэх целам сваім, каб тыя, хто памерлі ў Адаме, жылі ў самым Хрысце Тваім, пажыўшы на гэтым свеце, даўшы збавенне прыказанні і адвярнуўшы нас ад ідальскай маны, Ён прывёў нас да пазнання Цябе, праўдзівага Бога і Айца, набыўшы нас сабе і зрабіўшы нас людзьмі выбранымі, уладарнымі святарствам, народам святым. І ачысціўшы нас вадою і асвяціўшы Духам Святым, даў сябе ўзамен за смерць, пад уладу якой мы, зняволеныя грахом, прабывалі. Зышоўшы крыжом у пекла, каб напоўніць сабою ўсё, ён суняў боль смерці і, уваскросшы ў трэці дзень, бо немагчыма было устрымаць у тленнасці уладара жыцця, устанавіў шлях да ўваскрасення кожнаму чалавеку, сам стаўшы першанцам з тых, хто заснулі, першародным з мёртвых, каб мець першынства ва ўсім. І ўзышоўшы на неба, ён сеў на вышыні па правай руцэ тваёй магутнасці, адкуль прыйдзе даць кожнаму паводле ягоных заслугаў. Для нас жа ён пакінуў вось гэты ўспамін сваіх збавенных мукаў, які мы выконваем згодна з ягонымі запаветамі. Перад тым, як ісці на сваю дабравольную, вечнапамятную і жыватворчую смерць, у ноч, калі ён аддаў сябе за жыццё свету, ён узяў хлеб у свае святыя і бязвінныя рукі і, ахвяраваўшы яго табе, Богу і Айцу, аддаўшы падзяку, паблаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта цела маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў». У падобны спосаб, узяўшы чашу плоду вінаграднага, змяніўшы, аддаўшы падзяку, паблаславіўшы і асвяціўшы яе, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў». Рабіце гэта на мой успамін. Кожны раз, калі вы ясцё гэты хлеб і п'яце з гэтай чашы, вы прыгадваеце мою смерць і вызнаёце маё ўваскрасенне. Таму, Уладару, успамінаючы ягоныя збавенныя мукі, жыватворчы крыж, трохдзённае пахаванне, уваскрасенне з мёртвых, узыход з неба, сядзенне па правай руцэ цябе, Бога і Айца, слаўнае, страшнае ягонае другое прышэсце, прыносім табе тваё ад тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Вельмі не хутка. Молимся Тебе, Боже наш, Божа наш. Дзеля гэтага, усесвяты Уладару, і мы, грэшныя, нягодныя слугі Твае, што ўдастоіліся служыць Твайму святому ахвярніку, не дзеля праведных учынкаў нашых, бо мы і не зрабілі нічога добрага, але дзеля Тваёй міласэрнасці і шчодрасцю Тваіх, якімі Ты багата надарыў нас, набліжаемся смела да Твайго святога ахвярніка і, прынесшы існасць святога цела і крыві Хрыста Твайго, Табе молімся і клічам Цябе. Святы святых, з добрай ласкі Тваёй дай, каб Дух Твой святы зышоў на нас і на гэтыя прынесеныя дары, і каб дабраславіў іх, асвяціў і учыніў хлеб гэты самым пачэсным целам Господа Бога і Збавіцеля нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Амінь. Чашу ж гэтую самай пачэснай крывёю Господа Бога і Збавіцеля нашага Ісуса Хрыста, Амінь. пралітай за жыццё свету. Амінь. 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 Пакланяемся святым і пачэсным Телу і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Нас жа усіх, якія спажываем ад адзінага хлеба і чашы, з'яднай адно з адным у супольнасці адзінага Святога Духа. І хай ніводнаму з нас прыняцце святога Цела і Крыві Хрыста Твайго не будзе на суд ці асуджэнне, але каб маглі мы знайсці ласку і спагаду разам з усімі святымі, што ў кожным веку чынілі прыемнае Табе, з праецамі, айцамі, патрыярхамі, прарокамі, дабравеснікамі, мучанікамі, вызнаўцамі, настаўнікамі, з усякай душою праведнай, што ў веры памерла. Асабліва з найсвятою усячыстаю, найдабраславеннаю, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеваю Марыяй. У Табе радуецца поўная ласкі усякае стварэнне. Табор. Можно я эту прочитаю? Я хочу поставить это именно. Пахвала Дзеваў. Ад Цябе Бог прыняў цела і стаўся дзіцяткам Бог наш прадвечны. У лоне Тваё Ён зрабіў пасадам сваім, і нутро Тваё ўчыніў больш прасторным за неба. У Табе радуецца поўная ласкі усякае стварэнне, слава Табе. Со святым Яном, пророком, предвестником, хрестителем, со святыми славными, годными похвалы апостолами, со святым преподобным Левонтием Карповичем, якога ёсць гэты храм, со святымі зямлі беларускай, со святым святителем Григорыем Паламам, чыю памяць сёння святкуем, і з усімі святымі, малітвамі якіх наведай нас, Божа, і ўспомні ўсіх, што раней заснулі ў надзеі ў уваскрасенні жыцця вечнага. І супакой, Госпадзе, дзе зяе святло аблічча Твайго. Яшчэ молім Цябе, Госпадзе, успомні святую Тваю паўсюдную апостальскую царкву, што распрасціраецца ад канца да канца свету. І уміры яе, якую Ты заснаваў святою Тваёю крывёю, і гэты святы дом умацуй да сканчэння века. Успомні, Госпадзе, тых, што прынеслі Табе гэтыя дары, і тых, праз каго і за каго яны прынесеныя. Успомні, Госпадзе, тых, што робяць дабро і працуюць у святых Тваіх цэрквах і памятаюць пра ўбогіх, пашлі ім узамен Твае багатыя нябесныя дары, даючы ім замест зямных скарбаў нябесныя, замест дачасных вечныя, замест тленных нятленныя. Успомні, Госпадзе, тых, што жывуць у пустынях, у горах, у пячорах, у шчылінах зямных. Успомні, Госпадзе, тых, што набожна пребываюць у дзявоцтве, пастох і чыстым жыцці. Успомні, Госпадзе, належныя нашыя ўлады, дай ім глыбокі неад'емны супакой, укладзі у іх сэрцы добрыя думкі пра царкву Тваю і пра ўсіх людзей Тваіх, каб мы ў цішыні іх маглі пражыць жыццё наша ціха і мірна, з усякай набожнасцю і годнасцю. Успомні, Госпадзе, усякае начальства, братоў і сёстраў нашых, якія сёння адсутнічаюць, захавай добрых у Тваёй дабрыні, благіх учыні добрымі ласкаю Тваёю. Успомні, Госпадзе, цяжка хворага Андрэя, цяжка хворую Варвару. Успомні, Госпадзе, усіх прысутных тут людзей і тых, што адсутнічаюць дзеля важкіх прычын, і злітуйся над імі і ўсімі намі паводле вялікай Тваёй міласэрнасці. Напоўні склады іх усякім дабром, сужэнства іх умацуй у спакоі і згодзе, будзь апекуном дзетак, настаўнікам моладзі, падтрымкай старых, дай суцяшэнне маладушным, расцярушаных збяры, тых, што падаліся спакусе, наверні і з'яднай з Тваёй святой, паўсюднай і апостальскай царквой. Выбаў тых, што церпяць ад духаў нячыстых, будзь з тымі, што падарожнічаюць па моры, на зямлі і ў паветры, барані удоваў, за сірат заступайся, вызвалі палонных воінаў Украіны, вызвалі несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых, аздараві хворых, будзь памятлівы, Божа, тых, што пад судом несправядлівым, у вязніцах, на катаржных работах, на выгнанні, у страху і ва ўсякай патрэбе, бядзе і цяжкіх абставінах, і ўсіх тых, якія маюць патрэбу у Тваёй вялікай міласэрнасці, тых, што любяць нас, і тых, хто нас любіць. хто ненавідзіць нас, і тых, што прасілі нас, недастойных, маліцца за іх, і ўсіх людзей Тваіх успомні, Госпадзе Божа наш, і пашлі ім багацце Твайго змілавання, даруючы ім спаўненне просьбаў дзеля іхняга збаўлення. А калі мы каго прамінулі і не памянулі дзеля неведання або праз забыццё, або дзеля мноства імёнаў, Ты, Божа, які ведаеш кожнага век і імя ад улоння маці, сам іх успомні, бо Ты, Госпадзе, помач бездапаможным, надзея зневераных, збавіцель тых, што гінуць у бурах, прыстанішча падарожнікаў, лекар нядужых. Дык будзь усім для ўсіх, ведаючы кожнага просьбу, дом і патрэбу, выбаў, Госпадзе, гэта горад і ўсякі горад і краіну ад голаду, пошасці, землятрусу, паводкі, агню, мячу, нападу ворагаў, братабойчай вайны. Насамперш памяні, Госпадзе, сусветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэркваў у міры, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб ён мог верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. Ось, так, пане. Успомні, Госпадзе, Тваёй вялікай міласэрнасці і нашу недастойнасць, адпусці нам усякія правіны вольныя і міжвольныя, і не ўстрымай дзеля нашых грахоў ласкі Духа Твайго Святога ад прынесеных тут дароў. Успомні, Госпадзе, святароў, дыяканаў у Хрысце, ўсё духавенства і не пасаром ніводнага з нас, якія стаім вакол Твайго святога ахвярніка. Наведай нас, Госпадзе, у Тваёй дабрыні і аб'явіся нам у багацці шчодрасцяў Тваіх. Даруй нам памяркоўнае і прыемнае надвор'е, пашлі дажджы мірныя на зямлю, каб яны маглі прынесці багаты ўраджай. Дабраславі круг году ласкі Тваёй, спыні разлады царкоўныя, суцішы хваляванні народныя, усякія праявы ілжывых вучэнняў, хутка патушы сілу Святога Твайго Духа. Прымі нас у сваё валадарства, зрабіўшы нас дзецьмі святла, дзецьмі дня, і дай нам любоў Тваю, Госпадзе Божа наш, які ўсё даў нам. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Усіх святых памянуўшы, зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. За прынесеныя свячоныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы наднябесны духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай, паслаў нам Божую ласку і дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Табе мы давяраем усё наша жыццё і надзею, Валадару чалавекалюбны, просім і молім і умольваем, палічы нас вартымі прычасціцца наднябесна Тваіх страшных таемстваў, гэтай святой духоўнай трапезы з чыстым сумленнем, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, дзеля ўспадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, не на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, Валадару, з адвагаю без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш насущны дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Амін. Мір усім. І духу Твайму. Галовы нашы перад Госпадам схілім. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, нябачны Цару, што сваю невымерную сілу ўсё стварыў і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Валадару, прынесеныя тут дары ўсім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі, ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, шчодрасцямі, чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраславёны з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Зірні, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, з вышыні святога жытла Свайго і з пасады славы валадарства Твайго і прыйдзі асвяціць нас. Ты, які сядзіш з Айцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш, і зрабі нас вартымі, каб Ты сваёй уладнай рукою даў нам сваё свячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Увага! Святое святым! Один святый, один Господь Иисус Христос, на славу Дзеліцца і раздаецца ягня Божа, дзеліцца, але не раздзяляецца, заўжды есца, але ніколі не з'ядаецца, а тых, хто прычашчаецца, асвячае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ісус Хрыстос перамагае. Паўната Духа Святога. Амінь. А ну-ка в домик свой. Пастаў тут, будзь ласка. Здесь, Георгій, дапамажы мне. Что? Зараз я бяру. Мгм. Я сімвалічна ці моцна буде? Не, окунай. Ну, трошку. Переворачиваю, ставлю туди, да? Да. І одразу накриваю. Воскресіння Христово бачивши, поклонімось святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Христу Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому у Воскресінню. Євген, давай. То есть сённяшняе апостальскае чытанне, яно працяг той думкі, якая была у мінулую нядзелю. Царква Ні, ще абрала чытанне паслання да Габрэяў цягам Вялікага посту не выпадкова, таму што гэты час пэўны момант царква падрыхтоўвала людзей да хрышчэння. І пасланне да Габрэяў, яно вельмі дзіўна пабудавана, калі вы яго узгадаеце зараз, то яно не падобна ні на якое пасланне, яно некая такая дзіўны тэкст. І між тым, адна з галоўных думак гэта нагад пра тое, якім належыць быць. Мы звыклі, што можна нас так нібыта выхоўвалі, што можна адкрыць Біблію і знайсці парады, як сябе паводзіць і што рабіць. А Біблія не пра гэта. Насамрэч, усе кнігі Святога Пісання яны пра тое, якім быць. Быць шчаслівым, быць уважлівым да іншага і быць тым, якім з'яўляецца галоўны наш дапаможнік, збаўца наш Ісус Хрыстос. І вось быць успадкаемцам збаўлення, да гэтага заклікае аўтар паслання да Габрэяў. Вось гэта не такая простая задача з аднаго боку, з другога вельмі простая. Калі мы ведаем, што нам у спадчыну дадзена вечнасць, нам у спадчыну дадзена валадарства нябеснае, То мы можам інакш расправіць спіну, узняць галаву і зусім прынцыпова інакш сябе паводзіць, чым тады, калі нам падаецца, што свет не ўпэўнены, не трывалы, нічога не вядома заўтрашні дзень, якім ён будзе, што нам цяжка, мы трапілі ў самыя складаныя варункі нашага жыцця. Насамрэч, усё чалавецтва ў такіх умовах жыло, і толькі тады, калі кожны з нас узгадваў пра тое, што наша спадчына — гэта збаўленне і валадарства нябеснае, жыццё побач з Богам, быццё побач з Богам у святым танцы і песні, толькі гэтае нам надае эмоцый і сіл. Даруй нам усім гэтага. Амінь. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшных збавіць, з якіх першы я. Яшчэ веру, што гэта ёсць само пачэснае цела Тваё, і гэта ёсць сама пачэсная кроў Твая. Малюсь Табе, даруй мне правіны мае, вольныя і міжвольныя, зробленыя ў словах і справах, свядомыя і несвядомыя, і спадобі мяне неасуджана прычасціцца прачыстых Тваіх тайнаў, дзеля адпушчэння грахоў маіх, дзеля жыцця вечнага. Амінь. Вячэры Тваёй тайнай сёння, Сыне Божы, прычаснікам мне дазволь быць. Бо ворагам Тваім я не выдам тайны і не дам Табе пацалунка, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Памяні мяне, Госпадзе, ва ўладарстве Тваім. Няхай не на суд і не в асуджэнне будзе мне прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а дзеля адпушчэння грахоў маіх, дзеля жыцця вечнага. Амінь. Са страхам Божым. А, ложиться, ложиться, ложиться. Где ложиться? А, вось, знайшоў. Со страхом Божиим и верою и любовью приступите. Благаслаўлёны той, хто Ходзіць у імя Гаспадава. Гасподзь Бог з'явіўся нам. Ходим. Александра подшивается. Кушай, ням. Все, проходим. Так. Кароліна. Каролина подшивается. Ням. Все, тата. Так, все, проходим. А где есть? Кушайте, выздоровлейся. Вот, подшивается, так, пожалуйста, Избавца нашего Иисуса Христа. Ням. Все. Андрэй. Андрей, пришельцы тых почестных дел Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Кушайте, все, проходите. Пришельцы почестных дел Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Яна. Яна, пришельцы тых почестных дел крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Все, проходите. Подыхайте. Пришельцы тых почестных дел крови Господа Бога. Яўген. Все, проходите. Юрый. Юра, пришельцы, почестное тело крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Не кушайте, все, проходите. Потом далее. Марина, тебе Олег. Олег, тебе Марина. Олег, хадзі. Олег, пришельцы, ты почестное тело крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Марина, пришельцы, ты почестное тело крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Пришельцы, Марина, пришельцы, ты почестное тело крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Як вас зовут? Наталья. Наталья, пришельцы, ты почестное тело крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Андрей, пришельцы, ты почестное тело крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Вова. Антон. Пришельцы, ты почестное тело крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Софієчка. София, пришельцы, ты почестное тело крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Давай, давай, просто доткнись, добра. Угу. Хорошо, хорошо. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Отец Георгий, там. Дай плат. Воды принеси. Так, новый плат. Вот, сейчас будет вода. Воды дай сюда. Алілуя, алілуя, алілуя. Отец Александр, пройди далей, причащай. Мгм. Так, пойдем. Пойдем, Далей, пойдем, пройди пойдем, вот за пойдем. меня. Мгм. Все, стой. Ага. Вера пречистая, почестная, Господу Богу, нашему Иисуса Христа. Так, як вас зовут? Марина, шестый, почестный, Господу Богу. Кушайте. Кушайте. Угу. Все, проходите. Кто остался? Конечно. Всё, проходим. Хто яшчэ застаўся? Больш нікога не асталося. Все. Бяры лажыцу. Завар, ага. Не. І на подоконник. Сегодня не усмехнулась. Эй, привет. Прабач мяне, прабач. Прабач. Да, сегодня не в настроении. Збаў, Божа, людзей Тваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Мы бачылі бродкі Дзіва і святло, прынялі Духа Нябеснага, нашли веру дзівую, нераздзельнай Тройцы пакланяемся, бо яна ўратавала нас. Дабраславёны Бог наш, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Няхай нашы вусны напоўняцца хвалой Тваёй, Госпадзе. Каб мы апявалі славу Тваю, святых Тваіх божественных, безродных, творчих страшных, захавай нас у Тваёй святасці, увесь дзень павярацца праўдзе Тваёй. Алілуя, алілуя, алілуя. Станьце роўна, прыняўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовы таемствы, належна падзякуем Госпаду. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Уладару, дабрадзею душ і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі па малітвах і заступніцтве Усяслаўнай Багародзіцы Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. В мирі вийдемо. Господу помолимось. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх за це божественною Твоєю силою, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Литві, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Могутний Боже, Сын прамені Свае хвалы. На спору працы штодзённай шэрай, на лузу хлеба, на родны край, по Богу сілу і веры шчырай у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадливость житньовым нивам, ушинкам нашим пошли молот, зроби свободной, зроби счастливой краіну нашу і наш народ. Дабраславенне Госпада на вас, Яго ласкаю, чалавекалюбствам, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, благаславі. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос, ісцінны Бог наш, заступніцтвам Усячыстай сваёй Маці, святых слаўных усехвальных апосталаў, святога айца нашага Васілія Вялікага, і святога Лявонтія Віленскага, святых праведных Богаайцоў Якіма і Ганны, і усіх святых, няхай памілуе і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбны. Амінь. Амінь. Ну, калі дазволіш, я пару словаў адносна раскладу набажэнстваў нашых. Значыцца, на гэтым тыдні у нас літургія раней асвячоных дароў, серада, вечар, 18:00. Хто хоча папавядацца, гэта можна зрабіць і перад літургіяй. Я тут буду прыкладна з 4 гадзін, 16:00 буду, так што хто хоча паспавядацца, калі ласка, прыязджайце, прыходзьце. Вось отец Александр таксама будзе, хто хоча у отца Александра паспавядацца, таксама можна гэта зрабіць. І, значыцца, у сераду у нас літургія, у аўторак увечары о 18 клуб літоўскай мовы размоўны, у чацвер біблійныя чытанні, да якіх можна падключацца і онлайн, і сюды прыходзіць. Гэта таксама важна, настаўляцца Словам Божым. І сёння я хацеў бы шчыра падзякаваць брату нашаму Яўгену і за пропаведь цудоўную, якую ён сёння сказаў, і за тое, што ў нашым парафіяльным чаце кожны дзень чытанне са Старога Запавету. Это Вялікі пост, гэта перыяд чытання Старога Запавету. Я прашу, звяртайце ўвагу на тое, што Яўген піша, бо гэта ну, і там ён і Слова Божае цытуе, і такія кароткія, але вельмі трапныя каментары дае. Так што, брат Яўген, дзякуем за гэтую працу табе. Потым у суботу будзе таксама вячэрня у нас і споведзь. Але самае вялікае пытанне для мяне цяпер: мы набліжаемся да нашага парафіяльнага свята, Дабравешчання Прасвятой Багародзіцы, 25 сакавіка, Дзень Волі. І тут такая накладка адбываецца, і гэта ўжо не першы год мы сутыкаемся з гэтым, што дзень вельмі насычаны рознымі мерапрыемствамі. І мы як бы вымушаны разрывацца, да, паміж тым, ісці ў храм ці вот, пабыць на мерапрыемствах, прысвечаных Дню Волі беларускай. І як быць нам з літургіяй? Мне нават уже такая думка была, ну, вот такія варыянты, што нават можна адслужыць 24 напярэдадні, адслужыць можна. Вечарам? Вечарам. Да, 24 вечара, ну, днём ніхто не прыйдзе, бо мы працуем. Увечары асноўныя мерапрыемствы. Увечары можна, ну, пачаць, напрыклад, а 19 гадзіне і завяршыць гэты дзень такім урачыстай вячэрай. Вот, попросим нашага дарагога Барыса нам что-нибудь прыгатаваць. Вось, Сафійку, хай Сафійка нам падрыхтуе что-нибудь, каб гэта была, ну, такая урачыстая вячэра. То глядзіце, можам завяршыць як бы святкаванні, там пабудзем на гэтых там усіх мерапрыемствах, канцэртах, мітынгах і а 19 ці нават а 19:30 можам сабрацца тут. І тады ўжо завершым гэты дзень такой вячэрай з ежай добрай і не толькі з ежай. Да, Зорным отец Георгий. Бо па уставу на дзень Дабравешчання дазваляецца віно. Ну, яно як бы Да. выпадае з поста, да? Ну так. Але так. отец Георгий за рулем, таму Не, я, Про его это- я что-нибудь придумаю. Я что-нибудь придумаю. То что, даражэнькія, 19:30? Это 25. Да, 25-го. Чаму не, няхай так. Ну, давайте 19:30. Тады чакаем на 19:30. Вось. Ну, Ну, всё. спачатку мы ідзём на мітынг, будзе які-небудзь на мітынг, а потым сюды, да? Ну, хто хоча на мітынг, то ідзе на мітынг. Я могу вам рассказать. Да. У 19:30 скончыцца там уже, не? Да, 19:30 скончаецца. Ну, крышку раней. Мітынг — это уже там шэсце нейкае. Уже на тое шэсце можете. 15 амбасады, і можна адразу ісці. Да. Сесці сюды. Да. Вот. Так что, ну, дзякуй вам за гэтую сустрэчу. Я прашу малітваў, як і мінулым разам я прасіў, малітваў за цяжка хворага Андрэя. Вот, памінайце яго, бо чалавеку вельмі патрэбна наша падтрымка малітоўная. І учора таксама яшчэ одно імя дадалося — цяжка хворая Варвара. Вот, так што старайцеся на гэтым тыдні у сваіх малітвах асабістых памінаць цяжкахворых Андрэя і Варвару. Вось. Ну, дзякую усім. Всё, падыходзьце. Ці ты будешь папраўляць? Я паздравляю. Да. Можна Усім ахвяраваць да пабачэння. штосьці у скарбонку, будзем удзячныя. За гэты месяц 800.